Гей, прывітанне! Чамадан. І вось з ручкай, што здарылася. То есть яна распушылася, там нешта вылезла, і будзем яе латаць. Я ўзяў кусочак паракорда ці нейкай вяроўкі. Вось наматаў кавалачак і падлічыў, колькі прыкладна патрэбна метраў гэтага паракорда на ўсю ручку. Адрэзаў атрымалася 4,5 метра на ўсё патрэбна. І знізу прадзяваем, зверху робім узелок. Тут знізу цяжка падлезть. Наогул, калі нож нейкі трэба так аплетаць, то трэба і знізу, і зверху, з двух сторон. Але тут у мяне можна і з адной. Знізу перакідваем, зверху робім узелок і завязываем одинарный узелок и завязываем моцно, довольно моцно. Так повторяем до конца. На конце я просто зрабіў двойны узелок знизу, каб не вельмі было бачно. Потым паракорд даволі тоўсты, а таму я яшчэ зверху адзінарны і знізу яшчэ двойны. То есть не павінен у такім перапляценні неяк развязацца. Ось зараз будзе другі узелок двойны. Ось. Далей самае апаснае — адкрытае вогнішча. Падпальваем кончыкі. Пальцем тушыць вельмі больно, таму я гэтага не раблю. Робім кончыкі, каб яны не здзіралі кожу на руках. Усё, ручка гатова. Паглядзіце, якая прыгажосць атрымалася. Яна стала больш тоўстая і прыемна яе трымаць. Нават калі там 40 кілаграм.